Ветэранаў працы з 80-годдзем Віцебскай вобласці. У працоўнай кніжцы героя сацыялістычнай працы, заслужанага работніка лёгкай прамысловасці БССР Марыі Васільеўны Анібраевай адзіны запіс: «Віцебская фабрыка — сцяг індустрыялізацыі». 17-гадовай дзяўчынай яна прыйшла на прадпрыемства і 45 гадоў працавала тут швачкай. Марыя Васільеўна былы дэпутат, член прэзідыума Вярхоўнага Савета БССР. Званне героя сацыялістычнай працы прысвоена ёй у 1977 годзе за высокую эффектыўнасць і якасць работы. В то время мы работали и день, и ночь, и выходные, и проходные. Если нужно было куда-нибудь, что-нибудь, все шли, не отказывались. Бригада была тоже хорошая. Работали и мастера были хорошие. Мне хочется пожелать вообще и нашей фабрике, и нашему городу всех хороших успехов больших, чтобы мы всегда были на передовом месте, как говорится. Все внимание им, кто своим трудом строил нашу фабрику, открывал новые цеха и трудился у руля, как Мария Васильевна Анибраева. У нас много очень заслуженных людей. В преддверии праздника самых заслуженных, самых отработавших более столько лет, мы постараемся навестить на дому и вручить им скромные подарки и напомнить, что мы о них помним. У прадпрыемства «Сцяг індустрыялізацыі» больш за 5000 былых работнікаў, тых, хто аддана працаваў на карысць нашага рэгіёну. Заслужаных работнікаў з 80-годдзем вобласці павіншуе прафсаюзная арганізацыя прадпрыемства.